Терра Марія, шляхам легіянера Марыі. Хвала Езусу Христу. Прывітанне зноў з зямлі Марыі. І сёння ў нас у студыі ў гасцях дзве сястры, якія хочуць падзяліцца сваімі ўражаннямі, сведчаннямі ад служэння ў легіёне Марыі, ад досведу легіёна Марыі. Гэта сестра Вольга Кремер са Смалявічаў, з прэзідыума Маці Божай Лурдскай, і Ліана, которая таксама мае досвед знаёмства з легіёнам Марыі і таксама хоча падзяліцца сваімі ўражаннямі. Зноў будзем шукаць зямлю Марыі. Зноў будзем шукаць гэты моцны грунт у нашым жыцці, на які б мы абапіраліся і крочылі за Езусам, не збойчваючы ні ўлева, ні ўправа, а след у след за ім, як гэта зрабіла некалі Найсвяцейшая Панна Марыя. І таму, калі ласка, сестра Вольга, яна распавядзе цікавую гісторыю аб сваім пакліканні ў легіён Марыі, аб тых цудах, якія Маці Божа чыніць у яе жыцці, жыцці легіянераў, прэзідыум Маці Божай Лурдскай, і сведчанні будуць пра цуды аздараўлення. Дякую, брат Владимир. Пахвалёны Езус Христос усім, хто бачыць, хто чуе нас. Па-першае, вітаю вас усіх. Хвалююся, прабачце, першы раз на радыё Марыя, але вельмі радая, што я сюды папала па запрашэнню брата Владимира. Марыя кіруе, Бог кіруе, нас собираюць разам. У мяне, ведаеце, сведчанні і мае асаблівыя ёсць, але ёсць яшчэ сведчанні аб маіх сёстрах. На жаль, яны не смаглі сюды прыехаць. Па-першае, скажу, што я, як і сказаў брат Владимир, з парафіі Святога Валянціна, горад Смалявічы, з легіёна Марыі Маці Божай з Люрд. Наш легіён яшчэ вельмі малады. Ён аснаваўся, скажем так, у 14-м годзе. І з нагоды з нашай сястры, пані Яўгенія, якая тоже у ліку нашага прэзідыума вельмі ўжо даўно. Яна перайшла к нам з прэзідыума Маці Божай Фацімскай, горад Жодзіна. І з яе з падтрымкай Андрэя Квяцінскага, таго пробышчы на той час нашай парафіі, атрымаўся ў нас легіён Марыі. Мяне запрасілі ў легіён спачатку дапаможнай. І да, малітва дапаможная на кожны дзень, складана можа быць, але яна больш даже падтрымлівае тых легіянераў, якія моляцца на пасяджэннях, потому что у нас яна больш такая абшырная, яна поўная малітва і кожны дзень. Таму, малілася, конечно. Але потым прыйшло мне запрашэнне прыйсці ў легіён в асноўны, і я, ведаеце, і адразу согласілася. Согласілася адразу і не шкадую ні мінуткі. Наша тэма сведчання, не буду доўга многа гаварыць. У нас недавно прыйшлі сёстры у наш легіён. У 24-м і 25-м годзе прыйшлі сёстры. І ведаеце, адна сестра прыйшла сестра Діяна, прыйшла после таго, як адчула, відаць, тоже пакліканне, але дагэтуль яна прыйшла проста ў нашу парафію. Яны з мужам пераехалі ў Смалявічы і сталі хадзіць у нашу парафію. І мы пазнаёміліся, даведаліся, што яе вельмі складаная сітуацыя. Яна хварэла, у нее пухліна галаўнога мозга, яна ўдаліла гэту пухліну. І, ведаеце, цяжка сябе адчувала. Бывалі дрэнныя станы здароўя, бывалі обмаракі. Цяжка было на работу. Пакуль яна не прыйшла к нам у легіён, мы таксама маліліся за яе ў парафіі. У нас ёсць серада, Дзень Святога Валянціна, малітвы, просьбы, інтэнцыі да святога нашага Валянціна, да нашага
як сказаць, Да. апекуна, да. Дзякуй. І ведаеце, мы і тут маліліся ў гэтай інтэнцыі. У жывы ружанчык мы маліліся ў гэтай інтэнцыі аб здароўі для гэтай дзяўчыны. І ў яе стала паляпшэнне стану. Якімі такімі вот шажочкамі яе аналізы лепшалі, і гэта дзяўчына гаворыць: мне ўсё добра, мне ўсё добра. І мы, так прыходзь к нам у легіён. Адразу прыйшла, даже без супраціву, без сомнений, без нічога. Яна прыйшла к нам у легіён. Але ў іх яшчэ адна справа такая, яна доўга не магла зацяжарыць. Молімся і ў гэтай інтэнцыі. Доўгі, ну як доўгі час, не доўгі, але узнаём, што яна зацяжарыла. Ведаеце, яна смс-кай прысылае там і наша старшыня нам гаворыць такую новасць, эмоцыі. Вы знаете, что такое некий, правда, чудо, цуд, як это человек зацяжарыла. Такое хорошее событие, такая новина, что мы, особенно у нас есть эмоциональные, я тоже эмоционально, вы заўважылі, наверное, вот. Мы радыя, мы яе так віншавалі з гэтым, але ведаеце, тоже молімся і надалей. 1 июня яна нараджае дзяўчынку. 1 июня у нас девочка, у нас папаўненне ў легіёне, ведаеце. Вось, ну зараз яны дома, зараз яна па ўходу за ребёнкам. Вось, ну і мы вельмі рады. Ну, все равно мы молимся за іх. Все равно мы молимся за Сашу, за дзяўчынку гэту, каб яна здаровенькая была. Зараз яе вот не помню, яна казала, калі ў іх хрост, вот у гэты месяц іх хрост. І все будзе добра. І мы надеемся, что это все будзе надалей так трываць. Другі у нас выпадак. У нас у касцёле давно ўжо ходзіць жанчына, хадзіла і ходзіць, завуць яе сестра Аліна, і ў яе цяжкая хвароба онкалагічная. Вось, і вы ведаеце, таксама мы пачалі маліцца. І потом абастрэнне гэтай хваробы пашло. Яна узрушаная, яна ў эмоцыях, яна, ну, знаете, дыягноз гэты учуць, і што не ранняя стадія, ўжо добры там перыяд такі. Мы пачалі маліцца. Наша Аліна, яна ходзіць у хор, спявае псальмы, і быў такі выпадак, што яна пашла за амбону спяваць псальм. Это ўжо перад тым, як у шпіталь легчы. А мы яе запрашалі дагэтуль тоже: Аліна, прыходзь у легіён, прыходзь к нам, прыходзь, будзем маліцца разам. Яна ўсё сумнявалася, яна ўсё не рашалася. Затым у псальме начала пець псальм. Наша старшыня, мы тоже, мяне не было, прабачце, а яна гаворыць пасля псальма: Аліна, а ці ты чула, што ты пяеш? А тая, ну, знаете, як на это, пяеш і пяеш. Другі раз заўважыў, не заўважыў тэкст, там слова прапусціў, не прапусціў, думаеш о мелодыі, о тэксце, ну, калі як. Не, а тая кажа, яна кажа: маліся і будзеш жыць. Ну, тая ў слёзы, это рассказывала уже старшыня наша Таня. Тая ў слёзы, говорит: тебе надо к нам прийти. И на следующее посяджение Алина приходит. Мы молимся за оздоровление Алины. Мы до сих пор за ее молимся. Потому что хвороба такая онкологичная, это, знаете, она непредсказуемая. Это они могут... Кто его знает, как повядеть себе эти клетки и все. Вось. Легла яна ў шпіталі, яна прайшла вельмі цяжкі курс і хіміятэрапія, і аблучэнне было. Як яна мне зараз расказвала, што яна ўжо думала, што я не вярнуся са шпіталю дадому. Такі быў перыяд, такія былі болі, такое было состояние, што яна говорит: я ўжо ўсё, я ўжо гатовілася адысці. Ну а малітву-то мы працягваем. У нас молитва верных на кожнай імшы. Мы дзяўчат успамінаем, молімся.
Святы Валянцін у сераду. Мы дзяўчат успамінаем інтэнцыю, молімся. Жывы ружанец, таксама мы удзельнікі кола жывога ружанца. Інтэнцыя месяц молімся, другі, трэці молімся. І вось гэтая моц малітвы да Маці Божай, да Пана Бога, да святога Валянціна. Ну няўжо яна не дасць какие-то плёны? Конечно ж. І яна смс-ку опять посылае к нам у групу смс-ку. Дзякуй усім за малітву, прямо так і піша. У мяне вельмі добрыя аналізы, нічога не знайшлі. Як там яны шукалі, это доктары нічога не знайшлі. Мы читаем эту смс-ку, прямо вот колотун такі, прямо вот дрыжики по телу, понимаете? Пробачьте, может, русские слова употребляю, но это уже так. Знаете, яна сейчас ходить у костёл, яна приезжала со мной, с нами на реколлекцию в город Барановичи, наша Алина. Я коли сведчение у Барановичах рассказывала, то и сама рассказывала, что и вам сейчас рассказываю. Говорю, перед тем, как рассказать, говорю, Алинка, может, ты сама расскажешь про себе? А яна говорит, я только расплачуся. Не-не-не, я не могу это пережить. И снова, Вольга, у тебя лепей получится, отрымается. Ну, я пошла, конечно же, и рассказала, потому что молится костёл, молится легион, и гэткі плён. Но ли мы протягиваем молиться, потому что зараз вот, коли где-то к концу сентября у яе дополнительные обследования, дополнительные анализы она поедет. Вось, и маем надею, веру, что Маці Божия тут с нами, з ёй, таксама дапамагае, и наша молитва чуецца, и гэта ўсё пойдзе на тое, что Алина наша будзе жыць надалей, будзе, ну, разумееце мяне. Знаете, калі костёл молится, наш у Алиночки еще ж такая справа, у яе дачушка живе у Польшчы, Аня. Я уже не знаю, ці она, скажем, уже, что зря я сказала, але у кастрычніку брали у Ани интервью, и у кастрычніку вроде бы будзе перадача, яна будзе удзельніцай, тоже відэа знімалі. Ось, а яна там, она уже давновато, и она решила отдать свое жыццё, служение Богу. И это таксама справа Божия. И там молились за маму, яеную, за Алину. Поэтому дай Бог, каб это все дапамагло, и каб не было. Она хвалюется вельмі перед этим обследованием цяперашнім, что будзе. Ну и будем иметь надею, что будзе все добро. Вось, это два сведчання про аздараўленне, ведаеце. А я вот не ведаю, ну скажу, даже такое сведчанне не легіёна, а вот так строіўся наш касцёл святого Валянціна ў Смалявічах. Молиліся у розных месцах, у доме, у одном, у прихожан, у парафіян. И потом нам выделили участок на зоне парковой у Смалявічах. А там росли такие дубы, такие дрэвы. Это рассказывали старожилы, якія все это вот бачили, все это при этом присутничали. И вы ведаете, а чтобы спилить перед постройкой дрэвы, это сколько разрешительных документов надо. Як там атрымалася, як Бог, видно, знаў, што тут нужна парафія, што тут павінна быць месца для сустрэчы з Богом, дом Божий. В які-то дзень случыўся ураган, паваліла дрэвы, это рассказывали, правда, мы так и слухали, и, ну, удивлялись, и у тым же разе и радовались. Повалила дрэвы, и не надо было никаких разрешительных документов, просто надо было очистить территорию и почать будаўніцтва касцёла. Вось, такая была история. Так само, я так молились, видно, тыя люди, которых уже даже нема теперь с нами, и на тым свете, и явно тоже за нас молятся.
А маё асабістае яшчэ сведчанне я ведаеце, я тоже расказвала Барановічах пра яго, што ў мяне мама вельмі захварэла і перад нараджэннем Рождеством, да, поступила па скорай у Воложенскую больницу, шпиталь. И когда она поступила, на завтра надо было ей операция. У моей мамы уже было 83 гады, вот зараз у мая месяца было 84 ёй. Моя сестра была там. И смс-ка приходит, все, маму повезли на операцию в 10 гадзін раніцы. Молимся. И ведаете, я тоже ж пачала молиться. Рабочий день. Закрыла кабинет, не на ключ, закрыла кабинет, просто двери закрыла. Телефоны не отключала, бо рабочий день, мало ли, позвонить по працы. И пачала молиться. И Ружанчик молилася, и Летання да Маці Божай молилася у інтэнцыі, каб мама перанесла аперацыю, каб яна наркоз добра перанесла, бо сэрца тоже таксама хворае. И по телефону за ўвесь час, вот с 10 до часу обеда, ніхто не позвонил, ніхто мяне не потревожил. Это вот и правда деяние Маці Божией, деяние Бога. И потом уже, когда я на обед побегла до дома, уже с дома звоню, доктор каже там на вахте, кажуть, еще на операційному столі. Я думаю, мамки мої, що ж вони так довго її тримають. Тоді на роботу прийшла, на роботі вже там, ну, робота, домой прийшла. А покуль на роботі була, значит, сестра пише, что маму перевели у реанимацию. Я прибегла додому вечером, звоню туды. Ну, и она под аппаратом, все. Вы ведаете, дякую Богу, перевезли ее потом в общую палату. И зараз мама дома. Уже потом, ну, дякую Богу, у ее все. На ее возраст все добро. Глядите себе, лекарства пье. Ну, и огородик даже садить, ну, так вот, планы строить, в костел ее возить. Дякую Богу. Коли яна вдруг меня тут чуя, мамочка, пробачь, если что-нибудь там не так, дочушку свою, держися, крапися. Всё. Вот. Ну, мама завсёды пробачае. Да, мама завсёды пробачае. Сама мама, да, мама. И я пробачаю, да, и все мамы у нас пробачают. Мы любим своих мам. І дякуємо Богу за те, що яны ёсць. Можа, некаго так склалася жыццё, што мамы не было ці няма. Але заўсёды нас ёсць мама нашага збаўцы Езуса Христа, которая таксама любіць нас. Як некалі Маці Божая падчас аб'яўлення Меджугор'я сказала, што дзеці, каб и вы ведали, як вас люблю, то вы плакали под счастье. А святой Людовік де Монфор про яе любоў сказаў такія словы, што калі сабраць любоў усіх маці на свеце, скіраваных да сваіх дзяцей, і скласці ў адно сэрца, то гэта любоў ніколі не параўнаецца з той любоўю, той мацярынскай любоўю, якую Найсвяцейшая Панна Марыя любіць кожнага з нас. Вось, таму падзякуем за яе любоў, за тыя ласкі, цуды, которые Бог чыніць па яе заступніцтву, як яна за нас перапрашае. І таксама зараз у нас сестра Ліана раскажа много цудоўных рэчаў. Кожны чалавек мае сваё пакліканне. А менавіта у Бога ёсць план для збаўлення душы кожнага чалавека. Вось. Для кожнага ён розны, але заканчэнне гэта плана для ўсіх аднолькавае, гэта валдарства Божае. Сестра Ольга рассказала про сваё пакліканне. Это ёсць пакліканне Легіён Марыі. Я магу её запэўніць, што это до конца жыцця, бо ў свой час 30 гадоў назад, калі я
трапіў Ён Марыі, я не задумаўся, што это пакліканне. Зараз па 30 гадоў я ведаю, што гэта пакліканне, яно на ўсё жыццё, і больш таго, мне трэба будзе даць справаздачу ў канцы жыцця пра то, як я яго выканаў. Спадзяюся, што я не буду даваць справаздачу, што Бог нічога не будзе пытацца, што Ён скажа ўсё добра і малайчына, што справіўся, як гэты мудры суддзя спісаў усе свае даўгі вельмі спрытна, і спадзяюся, што так будзе, бо я чалавек таксама слабы і грэшны. Вось. І вось гэты план, гэта пакліканне, напэўна, сестра Аляна адчула, калі хадзіла з намі пілігрымку першую, бо яна хоча падзяліцца з гэтымі сваімі нейкімі думкамі пасля пілігрымкі. І ведаеце, калі пілігрымка наша першая пачыналася, гэта была дыстанцыя 140 кіламетраў 6 дзён, Ляна, напэўна, мела самы меншы патэнцыял, каб добра прайсці гэту дыстанцыю. Але цуд быў у тым, што з усіх пілігрымаў яна прайшла эту дыстанцыю лепш за ўсіх. І вось гэта таксама цуд. Мы хочам больш падрабязна паслухаць, калі ласка. Дякую за такую вот отзнаку нашему вот руководителю Володе, потому что у меня столько было вот, ну, тяжкости. Это была первая моя такая пилигримка пешая. И мое сведчение, конечно, вот за мое покликанье, потому что, ну, вроде бы ты ходишь до костела, веришь и прымаешь сакраменты, але вось нешта не змяняецца ў тваім жыцці, нешта ўсё вот ідзе, вот так вот плыве. Некаторы час адчуваеш, што ты ў балоце просто, вот, ну, потому что ты не можаш нічога змяніць, нічога не атрымліваецца, каб зварухнуць нешта вот у сваім жыцці, у сваёй сям'і, у тых, хто для цябе самы родны і блізкі. І прыходзіш, і, ну, у асноўным ты пытаешься пра сваё пакліканне, няўжо я больш нічога не магу і не павінна зрабіць, і можа я павінна рабіць, але я не чую таго, да чаго мяне кліча пан Бог, можа я, ну, такая глухая, што не, можа у мяне ёсць пакліканне, як яго пачуць, распазнаць. І мне вельмі было цяжка ісці ў пілігрымку і прасіць аб чымсьці. Мне казалось, што, ну, як у магазин ідзеш і просіш, а можа тут у Бога другія планы, можа я прашу тое, што потым будзе, ну, вельмі цягаціць у жыцці, і у маім, і там, можа, у жыцці маіх родных. І вось я ішла, і была такая вот інтэнцыя, каб споўнілася Божая воля, і каб я магла яе прыняць, эту волю Божую. І я думала, ну, матачка боская, я буду вельмі старацца, каб мне не было цяжка, каб ісці да цябе. Вось я шла за гэтай фігуркай, не всегда я могла яе паднесці. Для мяне такое было вот адчуванне шчасця, когда я могла паднесці і несла, і ну, это такие эмоции, когда идешь, наверное, первый раз, и потом ты вот приходишь, и моя интенция изменилась. Я пришла у Буцлаў, и для меня такое было вот уражение от самой себе, что я не была людям, ну, такой, ну, я надеюсь, что я не была обузой, что вот мне, когда было тяжко, я не боялась попросить вот помощи, и очень быстро откликались, и я хотела помочь сама, хотя мне было тяжело, и мне становилось сразу легче, потому что вот я ощущала, что кому-то тоже тяжело, и я еще вот, когда мне тяжко, я еще могу помочь. И это было такое, ну, зенне такое, вот, Маці Божая казала, ну, табе цяжка, ім же што же цяжка, ты зрабі гэта і гэта яшчэ, хоць нешта вот зрабі тое, што людзі вот вокруг, можа, чакаюць. И это было спонтанно, у нас не было никаких обовязков таких, ну, никто не говорил, что ты делаешь это, не было такого.
не было заместителей. Вот Володя был главный, и боялась, вот я, например, боялась его подвести, чтобы он сказал, ну вот сегодня вот как-то вот совсем вот все вот что-то делают, а ты вот тянешься за нами, просто вот хвост ты наш. Вот. И я очень хотела быть активным таким удельником, и я, ну, такую для сябе пастанову зрабіла, што если я вытрымаю, то я буду прасіць, тогда я буду прасіць у Маці Божай тое, што я вот прыйшла, з чым я прашу. И я до споведи уже пришла у самим Буцлаве, потому что мысли эти путаются, мне тяжко, я злуюся на себе, на ситуацию вокруг, на что-нибудь такое. И думаю, дух чорный, ты адыдзіся ад мяне. Мне тут уже вось Марыя чакае. Мне тут ангелы вядуць мяне, нясуць. Это я вот там пешу, я иду, я тут 5 километров иногда не можешь пройти, у меня до деревни идти 5 километров, это так тяжко было каждый раз, а тут 30. Идешь, да, и вот последние каких-нибудь там 8 километров, как-то кто-то с пилигримки сказал, ой, ну сколько тут уже осталось, 8 километров, и я думаю, что, ну, действительно, я 5 не хотела пройти, ну, вот, например, от электрички в деревню. Вот. И у меня такая вот мысль пришла, что я пришла просить. Ну, а что я даю Богу? Вот Бог мне дае и то, я пералічваю, что я хочу. И я же это отрымливаю. И я это получаю, то, что я вот в своих интенциях прошу, и оно здарается, не сразу иногда, и, ну, постепенно как-то все равно ситуации так складываются, что ты отрымливаешь все то, что ты просишь, у тебя все есть. И я думаю, так а я что? Что ж я взамен могу дать? И я пришла к тому, что можно быть, мусить, прикладом таким самой, для іншых людей, што усім цяжка кому-то, ну, хто-то бачыць твою такую цяжасць і думае, ну, дык і можна ж зрабіць такое, можна пешу прайсці, можна дапамагчы людзям, можна не спрасіць дапамогі, а вот у такой вот у хвілінку такую ўзяць і зрабіць тое, што ты ж бачыш, што людзі чакаюць якой дапамогі. Вось. І у мяне такая яшчэ просьба да Бога умець дзякаваць. Ты атрымліваешь тое, что ты хочешь. Ну и все, и это вот желание сбылось вроде бы, и уже все произошло, а потом, ну и забывается это все, уже дальше еще что-то хочется, и дальше и жизнь идет, и все, подяковать вроде спасибо так внутри сказал, но нету такой отдачи, что вот Бог мусить чуе тое, что трэба, и мне хочется сказать, каб люди пачулі такое, что не трэба для сябе ставіць такіх задач і думаць, што яны невыполнимыя такія. Трэба верыць у Бога і аддаваць такія сітуацыі Богу, бо ўсё так складаецца, што яно як ёсць. Вось. І когда ты идешь, например, и просишь об чымсьці, и тогда можно делать постанову для сябе, что я могу отдать, и ты пачуеш тогда адказ Божий, и Бог скажа, что и кому, и як ты можешь послужить. Вось. И ну, это такая праца молитовная, потому что это просто вот так вот не услышать, это приходит такое осознание того, что ты должен сделать. Вот. И я думаю, что такими маленькими кроками, але я прыйду ў легіён, і мяне прымуць, вось, і я буду патрэбна, мусіць, легіёну. Я, наверное, прыйду тогда, когда я буду готова больше часу уделять и докладно буду ведать, что я не пропущу ни заняткаў, ни своих обовязкаў, и мусіць мяне так атрымліваецца, что я прыйду в свой час. Вось. И не буду себе ругать за то, что я прихожу поздно, и не буду сама у себе спрашивать, а чаму раней не пришла? Тебе ж кликали, тебе ж
звалі ў легіён. Вось, таму я хачу ўсім сказаць, вообще вялікі дзякуй усім, таму што Бог дапамагае праз людзей. Вось. І І- Богу давяраць трэба. Да, і Бог Бога накіроўвае так, спадзявацца. і такіх людзей. І не сумнявацца, Да. што я позна Гэта, прыйду. Лідзя, гэта правільнае, да? Ну, правільнае меркаванне, што трэба ўсё рабіць у свой час, да? Ну да, все І надо маленькімі вовремя. крокамі, да, калі Чтобы к этому наступае дойти. зрелость Кто-то нейкай быстрее, наверное, справы, да. осознает не, это. не спяшацца. І гэта самы лепшы шлях пра тое, што мы казалі, Божае валдарства, которое чакае нас напрыканцы. Вось, у легіёне Марыі якраз такія людзі патрэбны. І вось мы пачулі, як Ліана змагалася ў дарозе са сваімі спакусамі, але я дакладна могу сказаць, што ні адзін пілігрым ён не нават не падумаў, што яны былі ў яе, бо это быў самы аптымістычны, самы весёлы і самы добры чалавек у пілігрымцы. Ну, ты падаешь и Падтрымка, это была улыбаешься. падтрымка для ўсіх, да. Малачынка. Яна не Всіх заражала сваім аптымізмам. Ліана. Всем смешно. Ліана, калі мы былі ў гэтай зямлі Марыі, гэта 6 дзён, яна не паддалася спакусе. Шаноўныя, спакусе ў свой час паддалася Ева. Паддалася спакусе злога духа. І вось мы паспрабуем зараз паглядзець на гэтыя моманты, дзе ў якое месца наступае гэты надлом, калі чалавек паддаецца спакусе. На жаль, яна не вытрымала і прычынілася да трагедыі ўсіх сваіх нашчадкаў. Але як піша святы апостол Павел у сваім пасланні да рымлянаў, што дзе памножыўся грэх, там яшчэ больш памножылася ласка Бога. Вось. І таму мы трошку паразважаем над тым, над той ласкай, якую справакаваў грэх Евы. Яе тое, што яна не ўстаяла ў спакусах. Мы ў мінулых перадачах узгадывалі вось гэты урывак з кнігі роду, 3 раздзел 15 стих, дзе ідзе размова паміж Богам і д'ябалам, бо мы да гэтага верша будзем вяртацца яшчэ многа разоў, бо у ім схавана шмат мудрасці Божай, дзе Бог размаўляе з д'ябалам, і ён кажа, дае зразумець, што я з тобой змагацца не буду і перамагаць цябе не буду, цябе пераможа чалавек. Вось. Ну, д'ябал, можа, і ўзрадаваўся, бо чалавек слабейшы па сваёй пародзе, але адначасова ён настаражыўся, што гэта будзе вельмі большим прыніжэннем для яго, калі чалавек пераможа. І ён сказаў, што будзе варожасць паміж табой і жанчынай, паміж семенем тваім і семенем яе. А варожасць паміж жанчынай і д'ябалам існуе, а апошняе такое змаганне будзе паміж семенем д'ябала і семенем жанчыны. І семя жанчыны гэта Езус, ён пераможа д'ябала. Але, шаноўныя, глядзіце, Езус перамог д'ябала і канчаткова пераможа вельмі дзіўным для нас спосабам. Езус увесь час падчас свайго служэння называў сябе двумя імёнамі: сын Божы і сын чалавечы. І насамрэч ён меў усю Божую пароду ў сабе, але таксама і ўсю чалавечую. І тут трэба знайсці вельмі тонкую розніцу паміж вось гэтымі двумя асаблівасцямі сына Божага і сына чалавечага. Усё сваё служэнне, которое ён правёў на працягу 3,5 гадоў, усе свае цуды ён чыніў як сын Божы. Мы ведаем, што першым цудам быў цуд Кані Галілейскай. Апошнім быў цудам быў цуд у Гефсіманіі, калі Пётр адсёк вуха аднаму з жаўнераў, который хацеў схапіць Езуса. Езус аздаравіў гэтага жаўнера. Ён вярнуў яму гэта вуха сечанае. Гэта быў апошні цуд. Ён іх чыніў гэтыя цуды як сын Божы. Але глядзіце, перад пачаткам гэтых цудаў і напрыканцы Езус цярпеў. Перад сваім служэннем ён цярпеў 40 дзён у пустыні, і напрыканцы ён цярпеў
підшивання, крыжовы шлях і ўкрыжаванне. І вось гэтыя два перыяды ён цярпеў як сын чалавечы цалкам. Святое Пісанне гэта вельмі моцна пацверджвае, падкрэслівае. Калі Езус цярпеў спакусы ў пустыні, д'ябал тройчы да яго падыходзіў, спакушаў такімі словамі: калі ты сын Божы, то скажы камяням, яны стануць хлебам. Калі скінься з гэтай сцяны, і анёлы табе хопяць, калі ты сын Божы. І пасля ён кажа: пакланіся мне, да? Але Езус адказвае: Господу Богу аднаму пакланяйся. То есть нават гэта трэці выпадак кажа, што ён сын чалавечы, который пакліканы пакланяцца Господу Богу, да? І вось ён як сын чалавечы гэтыя спакусы усе перамог, у адрозненні ад Евы. Тое ж самае, такі самыя спакусы ён меў, калі нёс крыжы і вісеў на крыжы. Мы памятаем, фарысеі вельмі так трапна вось гэта іх словы апісваюць вось гэту праўду. Казалі яму, калі вісеў на крыжы: ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні будуеш, уратуй сябе самога. Калі ты сын Божы, сыдзі з крыжа. Але Езус мог гэта зрабіць. Ён мог сысці з крыжа, мог перамяніць камяні ў хлеб, мог быць ратаваны анёламі, калі б зваліўся з вялікай скалы. Але бо ён быў сын Божы, ён меў гэту прыроду, гэту ладу. Ён гэта не зрабіў, бо ён гэтыя выпрабаванні прайшоў як сын чалавечы, выключна ў чалавечай прыродзе. І вось ён перамог гэта зло. Але іншымі словамі, д'ябала перамог чалавека. Менавіта ў самай чалавечай людской рэчаіснасці, прыняўшы ўдзел у гэтым змаганні, Езус перамог д'ябала як чалавек. І, шаноўныя, глядзіце, вось гэтую чалавечую прыроду Езус атрымаў ад сваёй мамы, ад Панны Марыі. Бо мы ведаем, і апостол Павел гэта пацверджвае ў сваім пасланні да галатаў, калі ён кажа: калі надышла паўната часу, паслаў Бог сына свайго, народжанага ад жанчыны і падпарадкаванага закону. Езус быў, мы ўсюды ў Бібліі гэта знаходзім, Езус быў народжаны ад жанчыны, ад семені жанчыны. І нідзе не указваецца пра семя мужа, да? Бо мы ведаем, зачацце было ад Святога Духа. І вось гэту чалавечую прыроду ён цалкам атрымаў ад жанчыны. І мы зараз убачылі, што ён атрымаў эту настолькі моцную, настолькі верную Богу чалавечую прыроду, каб цалкам выправіць, адкупіць грэх Евы. Ён атрымаў ад жанчыны, якая змагла перадаць вось эту цалкам безаганную чалавечую прыроду свайму сыну. Гэта значыць, што ўсё, што ён атрымаў як сын чалавечы ад Найсвяцейшай Панны Марыі, яно цалкам безаганнае. Найсвяцейшая Панна Марыя — гэта адзіны чалавек, адзіная жанчына, которая таксама не падалося ні адной спакусе д'ябала і перадала вось гэтую прыроду чалавечую свайму сыну Езусу. Адам з Евай зграшылі у раі. Чаму ўсё ж такі яны гэта зрабілі? Таму што у іх быў рай, але ў раі не было Найсвяцейшай Панны Марыі. У нас, на нашай зямлі Марыі, яна ёсць. І мы павінны быць падобнымі на яе сына Езуса. Гэта значыцца аддаць усю сваю чалавечую прыроду, недасканалую, слабую, ёй, яе безаганнаму сэрцу, прысвяціць ўсё сваё жыццё, ўсе свае выпрабаванні, цяжкасці, всю сваю чалавечую прыроду цялесную ёй. Тады Бог нас пераменіць да такой степені, што мы станем моцнымі і будзем мець моц для перадольвання і перамогі над усімі нашымі цялеснымі спакусамі і цяжкасцямі. І вось, напэўна, найлепшы прыклад
вось таго, што я сказаў, гэта перамога Ліяны напрыканцы гэтых 6 дзён. Ведаеце, Бог стварыў чалавецтва за 6 дзён. І так Бог паклаў, згодна меркаванню Ірынея Леонскага, што чалавецтва праіснуе, па словах апостола Пятра, адзін дзень як 1000 гадоў, 6000 гадоў. І 7-й дзень гэта дзень прысвечаны Богу, які Бог асвяціў. І 7-е тысячагоддзе яно павінна быць тысячагоддзем валадарства Божага Езуса Хрыста. 6 дзён Ліяна перамагала вось гэтага змея, і на 7-й дзень яна атрымала перамогу каля ног Маці Божай Бослаўскай, нашай маці, апекункі, каралевы. Дзякую ўсім вялікі за спатканне на зямлі Марыі і чакаем наступнай сустрэчы. Хвала Езусу Хрысту. Хвала навеки. Терра Марія, шляхам легіянера Марыі.